оввы выпадак вандалізму у брэсце. На гэты раз адрук вандалу пацярпелі гістарычныя будынкі. Невядомыя размалявалі фасады дамоў, якія знаходзяцца пад дзяржаўнай аховай. уліца Пошкінская гістарычны цэнтр брэста аб гэтымць спецыяльныя таблічкі на будынках. Аднакнак нават надпіс гісторыка-культурная каштоўнасць не перашкодзіў ванндалам тапцаваць выгляд архітэктурных помнікаў уліца пушкінская, савецкая ггаля, а друг хуліганаў пацярпеў не адзін будынак у гістарычнай частцы горада. Цяпер аб'ектамі творчасці графіцістаў сталі і дамы, якія ўяўляюць гісторыкакультурную каштоўнасць так існуеяблема, аднак я думаю у беларусі яе няма. Я живу в этом доме, я против того, чтобы рисовали на исторических зданиях. Я считаю, что лучше рисовать это только в художественных школах, а город портить нельзя. Да, Реджи сегодня бескрывный малюнок может стать черной плямой на биографии. псование будинка упродовлечено как административное, так и криминальное покарание. Все вновь выявленные факты сообщаются к нам в милицию. Милиция по всем данным фактам проводит проверку. разішчна меррыятие направлена і рожа на ўстанаўленне ліц, которыевершылі даныя акты вандалізизма і разлі х ответственно. Брээсцкая міліцыя спрабавала накіраваць творчаць граффеістаў у правільны накірунак. У гэтым годзе прайшла акцыя за чысты горад. Ядбайным мастакам прапаноўвалася спачатку размаляваць сцены, а пасля паўдзельнічаць у іх рэстаўрацыі ляваць графіці афіцыйна дазволена ў парку культуры і адпачынку 1га мая, калісьці тут былі шырыя бетонныя сцены, цяпер фантастычныя малюнкі. раіці гэта мастацтва, а калі гэта так, то яно павінна ствараць, а не разбураць. марыя тройнеч, василь пахоўскія абласныя навіны брест.